Страшная трагедыя ў Полацку. У Спаса-Ефрасінівскім манастыры спалілі жанчыну. Прынамсі, пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Віцебскі я гуляю». Афіцыйнай інфармацыі пра інцыдэнт пакуль не было. Журналісты падкрэсліваюць, гаворка не пра манашак, а пра жанчын, якія служаць пры манастыры. Адна з іх закрыла іншую ў доме і падпаліла. Падрабязнасцю здарэння няма. Дзве асобы за сотні былі ўратаваныя супрацоўнікамі МНС на пажарах. У Менску ўзгаранне ўзнікла ў кватэры шматпавярховіку на вуліцы Танка. На падлозе ў калідоры памяшкання ратавальнікі знайшлі жанчыну, яе вывелі і перадалі медыкам. У кватэры пазней знайшлі мужчыну, ён загінуў. Цяпер высвятляюцца прычыны трагедыі. У Бабруйску яшчэ адзін пажар адбыўся без ахвяраў, дзякуючы ратавальніку, які ў свой выходны апынуўся побач. Находясь в гостях у матери, увидел, что у соседа из-под кровли, из дверей идет дым. Зашел во двор, в открытом коридоре находился сосед, уточнил у него, нет ли никого в доме. Вывел его из коридора, не допустил его больше, чтобы туда он заходил. Вынес из коридора отключенный газовый баллон. А ў Светлагорскім раёне сёння ўначы пенсіянера ад гібелі ўратаваў аўтаномны пажарны апавяшчальнік. Калі ў доме загарэўся дах, гаспадара разбудзіў гук прылады. Мужчына выбег і выклікаў ратавальнікаў. Калі тыя прыбылі на месца, дом ужо быў ахоплены агнём. Мяркуючы з відэа, ўратаваць жытло не ўдалося, але ўласнік не пацярпеў. Беларускі абмяркоўваюць утрэць магчымую эпідэмію поліміяліту. Жанчыны кажуць, што ім тэлефануюць з дзіцячых паліклінік і настойліва запрашаюць на вакцынацыю дзяцей. Адным нібыта наўпрост кажуць, што ў краіне ўспышка захворвання і важна прышчапіць дзіця. Іншым запрашэнне на вакцынацыю тлумачаць наяўнасцю ў паліклініках французскай прышчэпкі. У той час, як пазней можа застацца толькі расійская ці кітайская. Паводле дзяржаўнага календара вакцынацыі прышчэпкі ад поліміяліту робяць дзеці да года, а рэвакцынацыю ў 7 гадоў. Пры гэтым жанчыны, якія апавядалі пра званкі медыкаў, маюць дзяцей 2020 года нараджэння. Цяпер ім па 5-6 гадоў. Дональд Трамп пацвердзіў інфармацыю Financial Times пра пастанову США вывесці з Нямецчыны частку амерыканскіх вайскоўцаў і дадаў, што выведуць больш за 5000 жаўнераў. Прычыны такога кроку Трамп каментаваць не стаў. Чым гэта можа пагражаць Еўропе, нашаму тэлеканалу пракаментаваў вайскова-палітычны аглядальнік Александр Коваленко. Действия Соединенных Штатов по отношению к своим европейским партнерам по НАТО, добавляет уверенности России. Это создает определенный прецедент, когда Россия может пойти на определенного рода достаточно смелые, не просто провокации, либо гибридные операции, а открытые шаги агрессии против одной из европейских стран. То есть такое поведение Дональда Трампа только лишь убеждает Путина в том, что Европа может остаться один на один, если Россия начнет вторжение в одну из европейских стран. Ситуация критично неприятная, я считаю. Она ведет к дестабилизации на европейском будущем театре боевых действий, поскольку он как такой существует, но пока в гибридном формате, а будет и явный формат. Да ўвагі карыстальнікаў самакатаў. У Беларусі запрацавалі новыя правілы кікшэрынгу. За іх выкананнем будуць сачыць праз камеры назірання, апавялі ў Дзяржаўтаінспекцыі. Гэтак адно з правілаў датычыць паркавання самакатаў. Цяпер іх трэба пакідаць у вызначаных пунктах, да якіх прывязаныя ўсе кікшэрынгавыя дадаткі. Таксама паводле новых правілаў самакатчыкі абавязаныя пераходзіць праезную частку пешу. Выключэнне, калі пераход абсталяваны роварным светлафорам. Апроч таго, у горадзе з'явіліся ціхія зоны, дзе абмежавалі хуткасць руху да 7 км за гадзіну. А ў парках Перамогі, Чалюскінцаў і Горкага увогуле забаранілі перасоўвацца на электрасамакатах. Колькасць занятых у эканоміцы Менску ў сакавіку вырасла амаль на 6 тысячаў у параўнанні з папярэднім месяцам. Пра гэта паведаміў Белстат. Агулам у сталіцы занятая 1 мільён 80 тысячаў чалавек. Гэта чвэрць ад усіх занятых у эканоміцы краіны. Статыстычны камітэт сцвярджае, што 20% менскіх работнікаў – гэта моладзь. Пры гэтым сярэдні век працаўніка – 42 гады. А зарабляе ён больш за 4000 рублёў да аплаты падаткаў. Але гэта сярэдні паказнік. За мінулы год з лясоў на тэрыторыі Менску вывезлі больш за 1200 тонаў смецця. Такімі звесткамі падзяліліся ў Менскай лесапаркавай гаспадарцы. Таксама там апавялі, што з засмечваннем змагаюцца з дапамогай фотапастак і сістэмы лясны вартаўнік.
Прынцып яе працы ў тым, што камеры фотафіксацыі адразу скіроўваюць інфармацыю пра парушэнне прыроднаму нагляду. І там аператыўна рэагуюць. Агулам па Менску усталявана 10 фотапастак. Месцы іх размяшчэння рэгулярна змяняюцца. Фотоловушек у нас возле контейнерных площадок, потому что часто люди сбрасывают мусор не в контейнерные площадки, а крупногабарит, разные бытовые отходы рядом с контейнерными площадками. Фотоловушка фиксирует. За загрязнение леса штраф до 10 базовых величин на физлицо. Абнаўляць і павялічваць парк трамваю ў сталіцы пакуль не плануюць. Пра гэта выданню «Мінск новости» апавёў дырэктар прадпрыемства «Сталічны транспарт і сувязь» Юрый Супранович. Чыноўнік кажа, што гэта дорага і патрабуе дадатковай інфраструктуры. Пры гэтым заявіў, што абнаўленне трамваю ўсё ж такі было. Прадпрыемства закупіла 20 сучасных вагонаў вытворчасці «Белкамунмаш». А вось электробусаў на сталічных вуліцах бліжэйшым часам стане больш. Паводле Супрановіча, сёлета для сталічнага транспарту хочуць закупіць 129 машынаў з аўтаномную хадою, якія могуць ездзіць без кантактавай сеткі. Новая стаянка, электрычнасць і водаправод у заказніку Ельня, што ў Віцебскай вобласці пачалі рэканструкцыю самай папулярнай экасцежкі Беларусі, паведамляе дзяржаўны тэлеканал ОНТ. Таксама плануецца абнавіць драўляныя насцілы на падыходзе да маршруту і ў лясной частцы, усталяваць дадатковыя альтанкі і гандлёвыя шэрагі. Ельня – найбуйнейшае верхавое балота Беларусі, адно з самых вялікіх у Еўропе. Яго плошча прыблізна 20 000 гектараў, а прыкладны ўзрост амаль 13 000 гадоў. У заказніку 118 азёраў, растуць рэдкія чырвонакніжныя расліны і стала жывуць 24 віды птушак. 1 траўня ў Беларусі афіцыйна пачаўся пляжны сезон. Аднак надвор'е, пакуль мякка сказаць, не для купання. Але наведнікам Менскага мора знайшлі іншую забаву. На пляжы нумар 5 паставілі сапраўднае піяніна. Сыграць на які можа кожны ахвочы. І ахвотнікі ладзілі там сапраўдныя канцэрты. Наша рубрика без каментара. Гэта былі ўсе навіны на гэты час. Больш падрабязна пра падзеі тыдня ў нядзельным выданні студыі «Белсат». Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайце на нашы сацыяльныя сеткі і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Але памятайце пра лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».